78 годзе жыцця памерла стваральніца паэтычнага тэатра «Зніч» Галіна Дзягілева. Яна нарадзілася 23 красавіка 1947 года ў ваенным гарадку Баравая пад Мінскам. Дзіцячыя гады прайшлі на Чукотцы. З 1968 па 1985 Галіна Дзягілева служыла ў віцебскім драматычным тэатры імя Якуба Коласа. Затым пераехала ў Мінск і стала працаваць у Белдзяржфілармоніі. У 1989 годзе Галіна Дзягілева стварыла тэатр аднаго акцёра «Зніч». Уласнага будынку тэатр не меў, выступаў на розных пляцоўках, у Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі, на малой сцэне Купалаўскага тэатра, у тэатры юнага гледача. У канцы 1990-х «Зніч» пад сваё крыло прыняў чырвоны касцёл. З тэатрам супрацоўнічалі вядомыя майстры беларускай сцэны, рэжысёры, сцэнографы, кампазітары. Асноўная мэта тэатра – папулярызацыя твораў беларускіх аўтараў. У яго рэпертуары было больш за 20 монаспектакляў. Галіна Дзягілева з'яўляецца рэжысёрам-пастаноўшчыкам такіх монаспектакляў, як «У краіне светлай, дзе я ўміраю» паводле Максіма Богдановича, «Не праклінай, што я люблю» паводле рамана «Родныя дзеці» Ніла Гілевіча, «Прыпадаю да нябёс» паводле Яўгеніі Янішчыц, «Карасёнцы жыцця» паводле паэмы «Новая зямля» Якуба Коласа, «Мой маленькі прынц» Антуана де Сент-Экзюпері ў перакладзе Ніны Мацяш, а таксама аўтарам лібрэтта паводле твораў Адама Міцкевіча, Яна Чачота і Рыгора Барадуліна да першай нацыянальнай монаоперы «Адзінокі птах» Олега Залётнева. У лютым 2023 года Галіну Дзягілеву адправілі на пенсію і калектыў перастаў існаваць. Тэатр, якімі накіравала, заслужана карыстаўся любоўю і павагай гледачоў, паспяхова выступаў на беларускіх і замежных фестывалях тэатральнага і музычнага мастацтва. Галіна Дзягілева зрабіла вялікі ўнёсак у беларускую культуру, папулярызацыю беларускай літаратуры і развіццё беларускага тэатра. Гэта кадры перадачы тэлеканала «Саюз» пра тэатр «Зніч», 2011 год. Вот в наш век, когда к душе обращается очень мало, Галина Дзягилева взвалила на себя этот просветительский воз. Название театра «Знич» в переводе с белорусского означает «святой огонь». Это первый и единственный в Беларуси коллектив, работающий в жанре моноспектакля. Основатель, художественный руководитель, бессменный директор, известная актриса и режиссер Галина Дягилева. Это самая складаная театральная форма. И тому колени, которые называют это, так сказать, таким, может быть, легким, одиноким, это вельми складано, это вельми непросто. И, напевно, человек, артист, повинен володать не только своей профессией, але просто еще быть особой человеком, який может повести за собой людей. Первым спектаклем театра «Знич» стала постановка «Выгнанне ў рай» по пьесе Рапо. Премьера состоялась в 1990 году в святых стенах Софийского собора в Полоцке. Любилися ясный сокол, сокол да голубка, меж клятинок да травинок сокол да голубка, милый теплое гнездечко сокол да голубка, меж клятинок да травинок. С первых дней работы у этого театра появилось свое лицо. «Знич» популяризует произведения белорусских авторов и ставит мировые шедевры. Галина Алексеевна не отступает от своей репертуарной политики. Берет высокую драматургию, белорусский язык, берет европейскую поэзию, украинскую. Где вымучена жалью тугою, матуля горотливая моя, не идут про сына думки с головы, про жаль ей не рассказали б вы. Я лепш пачну свою историю, як чаровную казку. Жил-был маленький принц. Вот вы бачите, за гэтым столом я працую. Вот вельмі цікавая узнагарода, скажем, якая сведчыць пра наше сяброўства з расійскімі тэатрамі. Сведчыць пра тое, што мы удзельнічаем у фестывалях. Калі у ракавіну цёмную жамчужніцы упадзе пясчынка хоць адна,
жомчуга патроху робіцца яна. Калі ж у дух мой западзе і заварушыцца там кавалак грубага жыцця, у жомчуг звернецца ім сілай пачуцця. Выходь за меня замуж, ясная панелка. Я с такой нагоды новую сукню куплю. Купишь, коли где-нибудь гроши позычишь. Не слухай яго прыгажуння, выходь за меня. Пан есть грубиян. Отхамачую, где моя шабля? Где моя шабля? На втором международном фестивале в Волгограде Знич показывал спектакль «Почакай солнца». Галина Дягилева стала лауреатом и еще получила золотую медаль Российского фонда мира за миротворческую и благотворительную деятельность. Она сама, как режиссер, работает как актер, сколько у нее спектаклей. Так что тут можно добавить? Просто низкий поклон ей. Вот и все. ПЖД-студыя выказвае спачуванне родным і блізкім актрысы, сябрам, знаёмым і аматарам таленту Галіны Дзягілевай.